Перадпрэм'ерны паказ кінакарціны Фелікса Умарова суправаджаўся інтэрактывам, каб паглыбіцца ў свет рамантыкі і паэзіі. Гледачы маглі сыграць у кракет, падобна арыстакратам пушкінскай эпохі, сфотаграфавацца з акцёрам у вобразе Александра Сергеевича і пачуць гукі электраскрыпкі. Честно говоря, были некоторые трудности. Хотелось и привлечь людей к современности, в то же время, чтобы звучала классика. То есть как раз пушкинские времена, балы. То есть в образах было что-то такое воздушное, мечтательное, романтичное. Ну, исходя из этого, но все-таки в ногу со временем хотелось идти, опять-таки же повторяюсь, поэтому как-то вот пришла к такому результату. Увесь інтэрактыў, у тым ліку ад танцавальнага калектыву Motion Dance Production, быў скіраваны, каб падрыхтавацца да прагляду стужкі пра таямніцы лёсу класіка рускай літаратуры, роль якога выканаў Юра Барысаў. Кінапаказ сабраў аматараў як сучаснага акцёра, так і паэзіі Пушкіна, бо было шмат ахвотных паўдзельнічаць у віктарыне і прачытаць вершы класіка. У меня любительское объединение «Подор хлеба», так ребята решили назвать. Я сделала за 4-й год, уже 7-ю постановку делаю. Есть и большие, и малые формы. Гимназию, колледж очень люблю. Замечательный коллектив, это без преувеличения. Мы в прошлом году поставили спектакль моего любимого поэта Александра Блока по версии Александра Штейна. А первый год, когда я пришла, мы делали литературную гостиную «Мой Пушкин». У самім жа фільме Юры Барысаву давялося для ролі і танчыць, і спяваць, што раней ён ніколі не рабіў падчас падрыхтоўкі для здымак. Але ўсё гэта патрабаваў рэжысёр Фелікс Умараў, каб паказаць сонца рускай паэзіі з іншага боку, якім Пушкіна яшчэ не бачылі, ад ліцэйскіх гадоў да неверагоднай папулярнасці, ад любоўных пахаджэнняў да ракавой дуэлі.